Ну, наконт таго, чаму яго знялі, я думаю, што Лукашенко рыхтуе сістэму да выбараў. То бок усе гэтыя прызначэнні наперадвыбарныя. Перад прэзідэнцкімі выбарамі 25-го года Лукашенко хоча, каб у сістэме МЗС нехта навёў парадак. І для гэтага яму спатрэбіўся чалавек па-за сістэмай, то бок які не працуе зараз у МЗС, які мог бы паглядзець звонку на ўсё гэта і прыйсці со сваімі, умоўна кажучы, рэформамі. Так? Яму трэба для гэтай задачы, безумоўна, чалавек такі больш жорсткі. На фоне Алейніка, Максім Ражанкоў, ён нашмат больш жорсткі па стылі сваёго кіравання будзе. Пры гэтым, нягледзячы на тое, што ён па-за сістэмай зараз знаходзіцца, у яго ёсць дыпламатычны вопыт, то бок для яго гэта тэма не зусім новая. Вось у гэтым сэнсе ён вельмі добра трапляе ва ўсе гэтыя задачы. Наконт Алейніка, я думаю, што Алейнік проста не вельмі ўпісваецца. Па-першае, у гэтай задачы перадвыбарныя. Я думаю, што да МЗС у Лукашенка есть даволі шмат пытанняў. Калі Алейніка прызначалі, то яму ставілі задачу выхады на рынкі трэціх краін, у тым ліку для беларускіх тавараў. А другая задача, якую публічна не агучвалі, але відавочна яна ставілася яму, гэта хаця б нейкі прагрэс у дачыненнях з еўрапейскімі краінамі. І відавочна гэта не адбылося. То бок самы жорсткі санкцыйны пакет літаральна нядаўна быў узгоджаны. Ніякіх паляпшэнняў на ніякім фронце з заходнімі краінамі абсалютна няма, ёсць наадварот рэгрэс. І ў гэтым сэнсе праца МЗС яна поўнасцю на гэтым накірунку правальная. Пры гэтым, я паўтаруся, стыль кіравання Сергея Алейніка, ён вельмі моцна адрозніваецца ад стылю кіравання, які прыняты зараз у беларускай сістэме. Проста калі вы нават звернеце ўвагу на яго публічнае інтэрв'ю ці на колькасць яго з'яўлення ў беларускай прапагандзе, ён, мне здаецца, працаваў даволі ціха, і не адзначыўся нейкімі такімі фанатычна лаяльнымі заявамі у дачыненні да рэжыма, да Александра Лукашэнкі. То бок нават калі ён казаў на нейкія тэмы, ён усё ж такі падбіраў нашмат больш такія стрыманыя фармуліроўкі. І мне здаецца, што ён быў для нынешняга рэжыма зашмат дыпламатычным для ўсіх гэтай сістэмы. Зараз логіка развіцця гэтага рэжыма, тое, што выбары прэзідэнцкія хутка надыходзяць, яна патрабуе таго, каб там быў чалавек больш жорсткі у стылі сваёй кіравання і гатовы, мне здаецца, у тым ліку выказвацца нашмат больш жорстка, калі гэта трэба. Алейнік, нягледзячы на тое, што ён 1,5 гады правёў на гэтай пасадзе, мне падаецца так, што ён абышоўся без таго, каб заляпацца абсалютна рэпутацыйна. І гэта, мне здаецца, ужо з'яўляецца сур'ёзным дасягненнем, разумеючы тое, на якую сістэму ён працаваў. А яго прызначэнне ў Савет Рэспублікі, мне здаецца, гэта такая відавочная, як мінімум, можа быць часовая, але прафесійная пенсія. Не здзіўлюся, калі ён потым вернецца з яе, але на дадзены момант гэта пасада, гэта такое проста сімвалічнае прызначэнне, каб даць чалавеку месца. Ён быў самым маладым, здаецца, міністрам эканомікі ў гісторыі Беларусі. Калі яго прызначылі, здаецца, знайшоў ён падыход да Александра Лукашэнкі. До 2020 года ён лічыўся часткай гэта ліберальнага кола, умоўных рэфарматараў, людзей, якія прасоўвалі ліберальныя падыходы эканамічныя, даволі мяккія кіраўнікі, але пасля 2020 года ён проста прадэманстраваў, што ён гатовы рабіць абсалютна ўсё, што ад яго патрабуюць. Ён гэта рабіў і на пасадзе ў Маскве, і на пасадзе намесніка кіраўніка адміністрацыі. І таму я думаю, што гэта павышэнне даволі лагічнае. Новая кроў, пра якую Лукашенко кажа, яму патрэбныя такія людзі, якія і адначасова разумныя, і адначасова суперлаяльныя, гатовыя выконваць нават самыя бязглуздыя задачы. Вопыт у яго ёсць ужо працы ў адміністрацыі. У Расіі ён таксама набыў, я думаю, такі вопыт, у тым ліку і кантакты з расійскімі ўладамі, якія зараз з'яўляюцца галоўнымі па сутнасці для беларускіх уладаў. Я маю на ўвазе Расію як партнер. Таму даволі лагічна. Чалавек ужо працаваў там, рэзультаты, якія ён даваў, здаецца, падыходзяць яго начальніку. Я думаю, што пасады і людзі на гэтых пасадах, яны не настолькі моцна гэта ўплываюць. Як мінімум, калі мы будзем казаць пра нейкія пазіцыянаванні беларускай дзяржавы ў сусвеце ці адносіны з заходнімі партнерамі, перспектывы выхада з самага глыбокага крызісу ў гісторыі гэтых адносінаў, яны ж фармуюцца не людзьмі на гэтых пасадах, яны фармуюцца умовамі,
і самой логікай развіцця падзеяў унутры Беларусі, стратэгіі, якую беларускі рэжым перад сабой ставіць. Гэта па сутнасці стратэгія выжывання, і гэта стратэгія выжывання, она вымушае іх дзейнічаць не тымі метадамі, якія гатовы прыняць на захадзе. І таму я не думаю, што можна чакаць нейкіх глобальных пераменаў ад гэтага. Асабліва улічваючы, што я паўтаруся, што год 2025 ён будзе перад выбарамі. Перад выбарамі Лукашенко ніколі не ідзе на ніякую лібералізацыю. Яму наадварот патрэбны гэты момант падвышэння маналітнасці, лаяльнасці, такой строгай іерархічнасці, дысцыплінаванасці, і гэта ты задачы, якія будуць ставіцца перад усімі гэтымі новапрызначанымі кіраўнікамі. І ў гэтым кантэксце даволі складана чакаць нейкіх сур'ёзных пераменаў і ад знешняй палітыкі.